У эфіры навіны час мясцовы вас вітаю я, Алеся Ушакова, і сёння ў выпуску. Ушанавалі пераможцаў. У кожнай гаспадарцы ёсць свае камбайнавыя экіпажы і вадзіцелі, на якіх раўняюцца іншыя. У маладзечна п'яны сын пагражаў маці расправы. 29-гадовы мужчына ледзь не задушыў жанчыну. Больш за 37 тысяч кіроўцаў аштрафавалі ў Мінскай вобласці за няпройдзены тэхагляд. Ушанавалі пераможцаў. У раёне заканчваецца жніво, і ў кожнай гаспадарцы ёсць свае камбайнавыя экіпажы і вадзіцелі, на якіх раўняюцца іншыя. Тэму працягне наш карэспандэнт. У мінулыя выхадныя ў Гарадзілаве са жнівом закончылі, і таму ўсе віншаванні хлопцы атрымлівалі ля мехстана. Машыну прыгожылі сімвалічнымі вянкамі. Ганарыцца сапраўды ёсць чым. 9 тысяч тонн намалацілі зерневых, і ўраджайнасць рэкордная. 62 центнера з гектара брали механизаторы на круг. Результат, он не просто так получается. Если соблюдаешь всю технологию возделывания земли, дальнейшую обработку, тогда и будет результат. Сегодня мы уже меньше зависим от погодных условий. То есть, если вы вспомните, май и июнь очень были засушливые, да, оно скорректировало. Мы планировали выйти еще на большую урожайность, но тем не менее, сегодня мы получили свою урожайность, мы получили неплохой вал, 9 тысяч зерна практически, и 2500 тонн рапса. Ну, мы этим довольны. На полях працавалі 6 камбайнавых экіпажаў, і 3 з іх намалацілі больш, чым па 2000 тонн зерня. Маглі б і больш, да ўборка закончылася. Падзячныя пісьмы і падарункі 2 Юрыям, Арловічу і Варпаховічу, Александру Стефановичу і Яўгену Гнілазубу, Владимиру Свянціцкаму і Антону Канановичу. Вадзіцель Сергей Рынкевич таксама ў шэрагу пераможцаў. Трэць усяго сабранага збожжа гаспадаркі ён перавёз на машыне з палёў на зернесклады. Третья уборка это у меня. По 2,5 только перевозил. 2500, вот так, 2800, вот 3000 не было. Вот в этом году хороший урожай, получилось так перевести больше. Сейчас пересаживаюсь на трактор и подготавливать почву буду, подсел. Хлеб з палёў сабраны да работ не меншая. Рыхтуецца глеба пад сяўбу азімага рапса, якая пачнецца з дня на дзень. Працягваецца нарыхтоўка кармоў для жывёлы, з верасня уборка кукурузы. А сёлетняе жніво – гэта проста вынік працы нераўнадушных да сваёй прафесіі людзей, іх адказнасці за давераныя участкі работы. Впервые у нас в районе, когда экипажи намолачивают 2000 тонн вот именно зерновых колосовых. С кукурузой было когда-то раньше. Поэтому это впервые у нас, как говорится, в истории района. И тем более, что 3 комбайновых экипажа в одном хозяйстве. Но это, наверное, действительно войдет в историю. И я хотел бы, чтобы вы на этом не останавливались. У вас же 6 комбайнов, так? А не 3. Поэтому мы видим, что все-таки у нас в этом году погода благоприятствовала. Но тем не менее я понимаю и уверен, что вы тоже знаете, у нас есть резервы. И в следующем году, вот я думаю, что надо немножко подтянуться, чтобы все 6 комбайновых экипажей стояли здесь и получали подарки, значит, и слова благодарности за намолот 2000 тонн зерна. Сваю хвіліну славы атрымалі і хохлаўскія хлебаробы. Здавалася, зусім нядаўна ўсе дружна віншавалі першы камбайнавы экіпаж тысячнік раёна. І вось новая сустрэча. Сергей Бабёр і Васіль Бабровіч запісалі на свой рахунак чарговую 1000 тонн зерня. І гэта яшчэ не фінал. У гаспадарцы пакуль застаецца неўбранай прыкладна 15% хлебнай нівы. А гэта значыць, ёсць рэальны шанс свае асабістыя рэкорды падкарэкціраваць. Зразумела, що бок павелічэння. Сколько мы можем? Ну так. 2300 это минимум должно быть. Там может чуть-чуть более будет. Жатва осталась на 2-3 дня. Ну, если дать Бог погоду. Ну, все, ну и должны выйти на 2300, а может и с гаком. Музычны падарунак ад народнага хору ветэранаў «Надзея», пажаданні добрага надвор'я і плённай працы і па машынах. Час прыспешвае, а новыя перамогі, які ўзнагароды, яны абавязкова будуць. Когда закончится уборка, мы будем думать о том, как спланировать нам мероприятие, такое районное мероприятие «Дожинки 2019», где мы будем чествовать и руководителей хозяйств, и главных агрономов, главных инженеров, которые подготовили, скажем так, вот эту базу для хорошего весомого урожая. И, естественно, наших главных героев жатвы – это водители, это комбайновые экипажи, которые станут победителями районного соревнования.
Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ. На палетках Минской области убрано звыш за 80% плошчаў. Намалочено больш за 1 миллион 400 тонн зерневых и зернебабовых культур. Сярэдняя ураджайнасць у цэнтральным рэгіёне склала 34 центнеры з гектара. По агульнаму намалоту у лідарах Несвежскі, Слуцкі и Капыльскі районы. По ураджайнасці Несвежскі, Дзяржынскі и Маладзечынскі. У гаспадарках нашага района механизаторы намалачваюць 41 центнер з гектара. 91% палёў Маладзечыншчыны ўжо апрацаваны. У засеках аграрыяў амаль 69 тысяч тонн зерневых культур, а гэта плюс 13 тысяч до ўзроўню мінулага года. 6 гаспадарак ужо завершылі уборку, цяпер яны аказваюць дапамогу іншым раёнам. У Маладзечна п'яны сын пагражаў маці расправай. Вярнуўшыся позна ноччу дадому, добра падпітым 29-гадовы мужчына устроіў разбор палётаў. Сын патрабаваў грошы на спиртное, ён душыў маці бінтом, заламваў ёй пальцы. У яе не было магчымасці ні патэлефанаваць у міліцыю, ні папрасіць дапамогі ў суседзяў. Між іншым, міліцыянеры неаднойчы прыязджалі па гэтым адрасе утаймоўваць сына. Апошнім часам мужчына ўсур'ёз прахвоціўся да алкаголю і гульні ў онлайн-казіно, а скандалы сталі нормай жыцця ў кватэры. Матэрыялы праверкі перададзены ў адпаведныя органы. П'яны угоншчык 3 месяцы арышту і штраф атрымаў маладзечанец за угон аўто. 1 мая 2019 года мужчына атрымаў ад знаёмага аўтамабіль для яго рамонту. Гаспадар Volkswagen Gold ведаў, што майстар аматар выпіць і сесці за руль у такім стане. А таму дастаў з машыны і забраў з сабой акумулятар, але гэта не перашкодзіла падсудзімаму завесці Volkswagen. Ён пераставіў акумулятар са сваёй машыны і паехаў у суседнюю вёску за цыгаретамі. Неадэкватныя паводзіны мужчыны на дарозе заўважылі відавочцы і патэлефанавалі ў міліцыю. Суд Маладзечынскага района, акрамя пазбаўлення волі, прыгаварыў 32-гадовага жыхара вёскі Раёўка выплаціць 5100 беларускіх рублёў. Больш за 37 тысяч кіроўцаў аштрафавалі ў Мінскай вобласці за няпройдзены тэхагляд. Да 17 жніўня супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі Мінскай вобласці праводзяць агульнарэспубліканскую дэкаду Дзяржтэхагляд. У гэты час спецыялісты выяўляюць факты эксплуатавання транспартных сродкаў без дазволу на допуск да ўдзелу ў дарожным руху, а таксама падробленых адзнак аб праходжанні тэхагляду. З пачатку года на тэрыторыі Мінскай вобласці супрацоўнікамі Дзяржаўтаінспекцыі прыцягнута да адміністрацыйнай адказнасці звыш 37 тысяч кіроўцаў, якія не прайшлі Дзяржтэхагляд. Акрамя таго, штраф атрымалі 968 службовых асоб за тое, што дапусцілі да ўдзелу ў дарожным руху аўтамабілі з тэхнічнымі няспраўнасцямі. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, што за кіраванне такімі транспартнымі сродкамі прадугледжана адміністрацыйная адказнасць у выглядзе папярэджання або штрафу ад 1 до 3 базавых велічынь. За паўторнае такое правапарушэнне на працягу года прадугледжана адміністрацыйная адказнасць ад 2 до 5 базавых велічынь. Гэта ўсе навіны на сёння. Наступны агляд падзей ужо заўтра о 19 гадзіне. Усяго добрага і да сустрэчы!